Дзеля захавання агульнай памяці, работа з моладдзю і яе духоўна-маральнае выхаванне стануць прыярытэтным накірункам супрацоўніцтва ў рамках саюзнай дзяржавы. Пра гэта ў Віцебску дамовіліся член Савета Рэспублікі нацыянальнага сходу Беларусі, начальнік абласнога ўправлення МНС Сергей Мялешкін і кіраўнік міжнароднага грамадска-патрыятычнага праекта «Марское братэрства непарушна» Арсеній Крыцкі. Ветэран марской пяхоты сустрэўся з ратаўнікамі, расказаў пра асаблівасці службы і традыцыі ВМФ, уручыў копіі сцягоў і перадаў Сергею Мялешкіну ўзнагароду за ўдзел у праекце. Памяць герояў ушанавалі на плошчы Перамогі каля мемарыяльнага комплексу воінам-вызваліцелям, партызанам і падпольшчыкам Віцебшчыны. Удзел у мітынгу прынялі школьнікі і выхаванцы ваенна-патрыятычнага клуба «Ратаўнік». Конкретными делами сегодня сотрудничая с Советом Федерации, с Советом Республики, во взаимодействии с общественной всероссийской организацией морских пехотинцев «Тайфун». Эта работа будет продолжена. Уже сегодня выработан ряд направлений, и они будут, конечно же, направлены именно на взаимодействие молодежи двух стран. Совместные мероприятия, которые мы проводим уже на протяжении 15 лет, они возрождают память не только в юных россиянах, но и в юных белорусах. И нам бы очень хотелось, чтобы результатом нашей работы было возрождение патриотических маршрутов по святым местам памяти России и Белоруссии, которые помогут нам сохранить память в юных поколениях. Сумесны міжнародны праект «Марское братэрства непарушна» накіраваны на ўвекавечанне памяці народнага подзвігу ў гады Вялікай Айчыннай вайны. У яго рамках праходзіць акцыя «Камяні памяці». Яе сімвалы, асвячоныя валуны з месцаў сумеснага подзвігу беларусаў і расіян у гады Вялікай Айчыннай вайны усталёўваюць у знакавых месцах. Сёлета такі камень з Бішанковічаў размясцілі ў Кранштаце. На помніку ў гонар марскіх пехацінцаў, сярод якіх былі і ураджэнцы нашай краіны. Камяні памяці увасабляюць вечную баявую славу і непарушную дружбу народаў Беларусі і Расіі.